Якія сакрэты выдае маўчанне Лукашэнкі і яго чыноўнікаў? Чаму Мікалай Карпянкоў разважае пра мужчынскія прычындалы, а таксама трагікамічныя падрабязнасці жыцця сталічнага гора-міліцыянта? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Загадкавая трагедыя адбылася ў Ельскім раёне. На пагранічнай заставе побач з украінскай мяжой знайшлі цела вайскоўца. Гэта 20гадовы хлопец, які праходзіў тэрміновую службу ў мазырскім памежным атрадзе. Прызвалі яго зусім нядаўна, у маі гэтага года. Паведамляецца, што цела мела прыкметы самагубства, але што стала прычынай такога ўчынку, пакуль невядома. Рубрика «Без каментароў» альбо «Як Мікалай Карпянкоў вырашыў паразважаць, прабачце, пра пісюны». Новы расійскі серыял «Слова пацана. Кроў на асфальце» набірае шалёную папулярнасць у тым ліку і ў Беларусі. Нечакана, але пра назву серыяла вырашыў выказацца беларускі намеснік міністра ўнутраных спраў. Прычым так, што тут залішнія любыя каментары. Вашай увазе урок філалогіі ад генерал-майора міліцыі і былога кіраўніка губазіка Мікалая Карпянкова. Что такое пацан? Ведь это же получается такой вот термин уголовно-еврейской среды такой. Вот получается, поц – это маленький член у маленького мальчика. И вот представляете, слово писюна. Что такое вот получается слово писюна и кровь на асфальте? То есть, если это разложить, уже вот видится вот в этом, во всем какая-то глупость. Правда, тут есть один момент. Слово «пацан» вельмі любіць ужываць Александр Лукашенко. Прычым часам ён выкарыстоўвае яго як абразу, а часам зусім наадварот. Напрыклад, ён грэбліва казаў гэтае слово на адрас прэзідэнта Францыі Макрона і нямецкага канцлера Шольца. Але ж адначасова, прычым без усякага негатыву, Лукашенко называў пацаном і самого сябе, і свайго малодшага сына Мікалая. Вось такія словы пацана па-лукашэнкаўску. Сакрэты Лукашэнкі і беларускіх чыноўнікаў. Апошнія гады ўлады засакрэчваюць усё больш і больш інфармацыі, і цяпер Радыё Свабода параўнала новы афіцыйны статыстычны зборнік з мінулым і заўважыла, што выданне паменшыла аж удвая, прычым у самым прамым сэнсе. У 12-м годзе было 715 старонак, а цяпер толькі 322. І прычына простая. Знікае ўсё больш і больш лічбаў. Улады засакрэцілі звесткі пра колькасць чыноўнікаў і месцы іх працы, звесткі пра нараджальнасць, смяротнасць і міграцыю. Проста па тых тэмах, якія прыбіраюць з афіцыйнай статыстыкі, можна зразумець усе балючыя кропкі сённяшняй Беларусі. Так, пасля ковіду перасталі публікаваць лічбы пра колькасць пенсіянераў, бо менавіта яны сталі галоўнымі ахвярамі віруса. Пасля пратэстаў і масавых рэпрэсій прыбралі звесткі пра колькасць зняволеных у беларускіх турмах, а пасля санкцый засакрэцілі даныя пра экспарт тавараў. А яшчэ раней перасталі публікаваць лічбы пра тое, як прадпрыемствы забруджваюць рэкі і азёры, ці звесткі пра продаж тытунёвых вырабаў. І гэтыя сакрэты гавораць больш красамоўна за любыя словы. Прасцей кажучы, каб даведацца, дзе у Лукашэнкі і яго паплечнікаў не ўсё добра, альбо дзе выкарыстоўваюцца нейкія шэрыя схемы, то трэба проста звярнуць увагу на тое, пра што чыноўнікі так гучна маўчаць. А ў нашых суседзяў афіцыйна змянілася ўлада. Апазіцыйны палітык Дональд Туск заняў пасаду прэм'ер-міністра і ўзначаліў польскі ўрад у другі раз. Раней ён займаў тую ж пасаду з 2007 па 2014 год. Але як гэта адаб'ецца на адносінах Польшчы і Беларусі, якія апошнім часам вельмі напружаныя? Давайце разважаць. Нядаўна, калі стала зразумела, што ў Польшчы перамагае апазіцыя, Лукашенко адкрыта гэтаму радаваўся і абражаў кіруючую кансерватыўную партыю «Права і справядлівасць». Вось толькі чакаць ад ліберала Туска нейкай літасці Лукашэнку дакладна не варта, бо новы польскі прэм'ер вельмі добра разумее, з кім мае справы. Дональд Туск быў прэм'ерам падчас мінулых вялікіх рэпрэсій у Беларусі, якія адбыліся пасля выбараў 2010 года. Таксама Туск увесь час паслядоўна крытыкаваў беларускія ўлады і падтрымліваў беларускіх дэмакратаў. Напрыклад, ён прапаноўваў вылучыць Ціханаўскую на Нобелеўскую прэмію міра, а аднойчы польскі палітык
палітык нават трапіў у сапраўдны скандал. Яшчэ ў 2005 годзе Туск, які займаў пасаду віцэ-спікера польскага сейма, прыехаў у Беларусь, каб падтрымаць польскую меншасць, на якую тады ціснулі ўлады. У Лукашэнкі і чыноўнікаў тады вельмі прыгарэла. Гэты візіт назвалі ледзь не ўмяшальніцтвам ва ўнутраную палітыку Беларусі. Пасля такога ў наступны раз у 2007 годзе беларускія ўлады проста не пусцілі Туска ў краіну. Так што для Лукашэнкі і яго паплечнікаў асабліва нічога не зменіцца. Новы польскі ўрад працягне ўспрымаць Беларусь як проксі Расіі і, адпаведна, у першую чаргу як пагрозу. А на нейкае паляпшэнне адносінаў паміж краінамі можна разлічваць толькі пасля вызвалення асуджанага на 8 гадоў Андрэя Пачобута. А тут ужо рашэнне за Лукашэнкам. Тым часам унутры Беларусі нарастае прадвыбарчая істэрыя ўладаў. Гэтымі днямі па ўсёй краіне праходзяць ператрусы. Супрацоўнікі КДБ прыходзяць да людзей, якія былі незалежнымі назіральнікамі на прэзідэнцкіх выбарах 2020 года. Сілавікі забіраюць ці правяраюць тэлефоны, а таксама папярэджваюць аб крымінальнай адказнасці за садзейнічанне экстрэмізму. Некаторых людзей прымушаюць зняцца ў пакаяльных відэа. Таксама хапун прайшоў і ў гарадку Чэрвень, што знаходзіцца пад Мінскам. Там затрымалі як мінімум 3 мужчын. Аднаго вінавацяць у рэпостах, другога ва ўдзеле ў пратэстах, а трэцяму мужчыну ставіць у віну няправільнае захоўванне зброі. Але вядома, што калісьці ён вывешваў бел-чырвона-белы сцяг на сваім доме. Так што, магчыма, гэта і прыцягнула ўвагу сілавікоў. У лесе Пружанскага района знайшлі цела немаладога мужчыны. Эксперты высветлілі, ад чаго ён памёр, і прычына даволі нечаканая. Аказалася, што мужчына сустрэў у лесе знаёмых, якія выпівалі, ну і папрасіў іх пачаставаць. Сябры не адмовілі, і ў выніку мужчына проста насмерць атруціўся алкаголем. Экспертыза паказала ў яго крыві аж 6,6 праміля. Калі што, больш за 5 праміля ўжо лічыцца летальнай дозай. А тут вось такі трагічны рэкорд. Таксама цела беларуса знайшлі ў варшаўскім хостэле. Вядома, што мужчыну звалі Дзяніс Казлоўскі. Яму 46 гадоў. Ён памёр яшчэ 2 снежня, проста ў пакоі, які здымаў разам з грамадзянінам Грузіі. Напярэдадні Казлоўскі нібыта скардзіўся сябру, што яго збілі, але дакладныя абставіны пакуль невядомыя. Трагікамічныя прыгоды гора участковага. Журналісты партала «Зеркало» знайшлі прысуд па вельмі цікавай крымінальнай справе. На лаве падсудных аказаўся, скажем так, міліцыянт цяжкага лёсу. Мужчына працаваў участковым інспектарам Кастрычніцкага района Мінска, але меў такія праблемы з грашыма, што ў нейкі момант не змог плаціць за арэнду кватэры. Тады ён папрасіў калегу аформіць на сябе крэдыт у 2500 рублёў. Усё вярнуць абяцаў цягам 3 месяцаў, але ў першы ж дзень міліцыянт прайграў 800 рублёў у казіно, а астатнюю суму проста недзе згубіў. І ўвогуле праблемы пераследавалі участковага пастаянна. Напрыклад, аднойчы яго абвінавацілі ў памылковым узломе дзвярэй пры затрыманні. Прасцей кажучы, ён пераблытаў кватэры і ўламіўся не туды. У выніку гора міліцыянту давялося кампенсаваць шкоду гаспадарам жылля. Яшчэ былі 2 выпадкі знікнення грошай, якія хтосьці знайшоў і прынёс у міліцыю. Сумарна 2050 рублёў і 100 еўра. Калі адшукаліся гаспадары знаходак, аказалася, што той участковы заявіў, што недзе згубіў гэтыя грошы. Урэшце такога няеглага сілавіка проста выгналі са службы. Ён знайшоў новую працу, але там адразу трапіў у аварыю на службовай машыне, рамантаваць якую мусіў за свой кошт. Тады мужчына пачаў пазычаць грошы ў знаёмых, спускаць іх на азартныя гульні і стаўкі. Даўгі, само сабою, не вяртаў, і скончылася ўсё тым, што каля 10 чалавек напісалі на яго заявы ў міліцыю. Цяпер прайшоў суд. На працэсе высветлілася, што амаль усе даўгі былога міліцыянта ў выніку пагасіла яго мама, але ж гора участковага гэта не выратавала. Прысуд 2 гады хіміі з накіраваннем у папраўчую установу. Набажныя злачынцы. Нечаканая знаходка трапілася літоўскім памежнікам. Нядаўна яны вылавілі з ракі пакрышку ад трактара, якая плыла з боку Беларусі. Унутры чакана аказаўся нелегальны груз. Пакрышка была набітая тытунёвымі вырабамі і мела GPS-трекер, каб яе можна было адсачыць. Але і гэта не ўсё. Падобна, што беларускія кантрабандысты вырашылі падстрахавацца і заручыцца таксама дапамогай вышэйшых сілаў, бо ў свой груз яны паклалі яшчэ і ікону святога Крыстафа з тэкстам малітвы. Святы Крыстаф альбо святы Хрыстафор лічыцца ў хрысціянстве заступнікам падарожнікаў, вадзіцеляў і маракоў. Праўда, як бачым, кантрабандыстаў ён вырашыў праігнараваць.
Беларусы ўсё часцей спрабуюць зарабіць на сваім інтымным жыцці. І, як правіла, скончваецца гэта кепска. Так, у гэты раз у Мінску сілавікі затрымалі сямейную пару, якая здымала відэа для дарослых і праводзіла адпаведныя онлайн-трансляцыі. Цяпер і мужу, і жонцы пагражае да 4 гадоў зняволення. Хворая мінчанка прыйшла ў паліклініку і пашкадавала. Усё пачыналася як звычайна. Жанчына адчула сябе кепска і ўвечары пайшла да ўрача. Але ў паліклініцы не гарэла святло на лесвіцы і ўжо на выхадзе жанчына звалілася і зламала абедзве нагі. Прычым пераломы аказаліся складанымі. Ёй прыйшлося рабіць аж 2 аперацыі, а таксама траціць кучу грошай на лекі і аднаўленне. У выніку пацярпелая падала на паліклініку ў суд. Жанчына хацела атрымаць 50 000 рублёў кампенсацыі плюс пагашэнне судовых выдаткаў. Суд устаў на яе бок, вось толькі знізіў кампенсацыю ажно ў 10 разоў. У выніку за ўсе свае пакуты жанчына атрымае 5 000 рублёў ад той паліклінікі. А ў Гродні адкрылі алею дызайнерскіх навагодніх ёлак. І выглядаюць яны, скажем так, вельмі па-рознаму. Вось, напрыклад, ёлка ад вадаканала. А вось ёлка ад пякарні. Ёсць ёлкі ад будаўнікоў, ёсць ёлкі ад камунальнікаў і ёсць нават ёлка-доктар і крыповая ёлка з балалайкай. Карацей кажучы, вось такі бязлітасны святочны дызайн. Мінздароўя паведаміла, што за апошнія 3 тыдні аж 5300 чалавек атрымалі траўмы ад холаду ці галалёду. Большасць за 1000 з іх гэта дзеці. Але, на жаль, зімовае надвор'е не заўсёды скончваецца паходам у бальніцу ці паліклініку. У Дзяржынскім раёне фура наехала на сугроб, трапіла ў занос і выехала на сустрэчную паласу. Там машына сутыкнулася з грузавіком МАЗ. Кіроўца гэтага МАЗа ад атрыманых траўмаў памёр у бальніцы, так што, калі ласка, будьце асцярожныя на дарогах і беражыце сябе. Вось такія навіны аўторка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайки альбо дызлайки і выказвайце свае заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.